Трансляция идет или нет, а то я взялся сдвигать четвертую.
Дай твой мир, дай твой мир нашим сердцам, о Иисус, дай твой мир, дай твой мир нашим сердцам, о Иисус, який ні нас твой сухой, і назавжди станеться у нас, хай панує твой мир, дай твой мир, дай мир нашим сердцам, о Иисус, дай твой мир, дай твой мир нашим сердцам, о Иисус. Нас твой собакой і назавжди застанеться у нас, хай панує твой мир. О Мария, блаженствуй першых суботаў месяца, прагнем перапросіць за 5 відаў знявагаў і абразаў твайго безаганнага сэрца. Прымі гэтае перапрашэнне за блюзнерствы, скіраванае супраць твайго безаганнага зачацця, твайго дзявоцтва і твайго Божага мацярынства. Ахвяруем табе гэтае нашае перапрашэнне. Просім прабачэння для тых, хто не прызнае цябе за маці ўсяго чалавецтва, і хто сее ў сэрцах дзяцей абыякавасць, ігнараванне і ненавісць да цябе. Урэшце прагнем перапрасіць за знявагі, прычыненыя табе тымі, хто зневажае твае святыя выявы. Маці Божая, аддаем табе нашыя сэрцы, ачысці іх, распалі ў іх любоў. Выпрасі нам святло Духа Святога, каб мы маглі пазнаць волю Божую і выканаць яе з дапамогаю тваёю. Жадаючы суцешыць і перапрасіць твоё безаганнае сэрца, распачынаем малітву святога ружанца. Веру ў Бога Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Паннай Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, пажаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адплані, трэцяга дня ўваскрос, зышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Всемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Святы касцёл каталіцкі, Єдність. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что нам дай сегодня, и отпусти нам долги наши, и мы Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марыя, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчынамі, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты меж жанчынамі, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О мой Езу, пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба и допоможи особливо тым, кому наибольш потребна Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, и за тых грешных, кто Тобой погарджае, особливо за ворогах Костела и дорученных Тебе. Найсвятейшее сердце Иисуса, приди, владыка, враз безоганное сердце Марии. Таємниця першая радостная, звествование на святейшей Панне Марии. До радостной вестки архангела Габриэля люди ведали Бога як Яхве, Адонай, Элохим. Але пасля слову архангела Бог открылся для нас праз Марию, як Отец, Сын и Святый Дух. Бо сказал ангел: Дух Святый сыдзе на Тебе, моцный вышедшего хине Тебе, тому и святое, что народится, будет названо Сыном Божьим. Мария — гэта сапраўдная дочка Отца, сапраўдная маці Сына и сапраўдная абранница Святого. Мария хоча кожнага з нас бачыць у Святой Троицы, як сапраўдных дзяцей Бога, Сына, Бога Отца, сапраўдных братоў Бога Сына и сапраўдных сяброў Святого Духа. Пасля кожнай вітай, Мария, молимся, захавай и помнож у нас веру у Твое беззаганное зачатие. Ойче наш, Здраво, кралица мира, здраво, майко любови, здраво, кралица мира, здраво, майко любови, здраво, здраво, Мария, здраво, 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 Мария. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Сховай и помножь у нас веру у Твое беззаганное зачатие.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоего, Єсус. Дева Марія, Маті Божия, молися за нас грешних, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жінками, и благословленный плод улоння Твоего, Єсус. Святая Марія, Маті Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Заховай и помножь у нас веру у Твое бездоганное зачатие. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и навеки вечные. Амен. Няхай будзе прославлены найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Езу, пробач нам грехи наши, заховай нас от вогню пекельного, проведи все души на небо и допоможи особливо тым, кому найбольш потребная Твоя милосердность. О Мария, без греху першородного зачатая, молися за нас, хто в Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов костьола і доручених Тобі. Найсвятейшее сердце Иисуса, приди володарство Твое, раз бездоганное сердце Марии. Таємниця другая. Наведывание святой Альжбеты.
Марыя была першай, хто панесла Езуса іншым людзям. Яе першымі словамі, якія абвяшчалі добрую вестку, былі словы «Велічае душа моя Пана». Марыя – каўчэг новага запавету. І яна хоча, каб мы усім сваім жыццём, усім сваім сэрцам праслаўлялі Бога і справы рук ягоных. Пасля кожнай «Вітае Марыя» чытаецца «Захавай і памнож у нас веру у тваё непарушнае дзявоцтва». Хвала Божая сошла с небесов и ахинула ковчег заповету, и Бог пробывал среди тых, кого брал Израиль, о Израиль, о Мария, ты ковчег для нового Израиля. О Мария, ты ковчег для нового Израиля. Хвала Божая сошла с небесов и ахинула ковчег заповету. Пан Бог тебе обрал, каб Израиль зим пробывал. Израиль, о Израиль, хвала Божая сошла с небесов и ахинула ковчег заповету. Пан Бог тебе обрал, каб Израиль зим пробывал. Израиль, о Израиль. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего, что темно, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избав нас от злого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Захавай и помножь у нас веру, у Твое непорушное девотство. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия,
Молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Захавай і памнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная Тымі жанчынамі, і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Захавай і памнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Тымі жанчынамі, і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Захавай і памнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Тымі жанчынамі, і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Захавай і памнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Тымі жанчынамі, і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Помнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Тымі жанчынамі, і благословлены плод лоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, молися за нас грешных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Захавай і памнож у нас веру у Твоё непорушное дзявоцтва. Вітай, Марыя, поўная. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была прад веку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амин. Няхай будзе праслаўлены найсвяцейшы сакрамент. правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твоя міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто ў Цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто Табою пагарджае, асабліва за ворагаў касцёла і даручаных Табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз бездоганнае сэрца Марыі. Таємниця третья. Народження Єзуса Христа. У пророка Михея есть такое мессианское пророцтво. «А ты, вежа статку, пагорок дочки Сиону, да тебе прыйдзе и вернется ранейшее владарство, царство дочок Иерусалима». Вакол Бетлеема левиты паслі статки для храмовых ахвярапрынашэнняў. Гэта быў адзін са шматлікіх іх абавязкаў у храмавым служэнні. Калі нараджаліся першародныя бесцялесных заганаў ягняты, то іх вельмі беражліва спавівалі ў пялюшкі і клалі ў яслі. Пялюшкі рабілі закрываўленых хітонаў святароў. Захоўвалі ягнят у вежы статку. У тую ноч адзіным вольным месцам аказаўся вежа статку Мігдал-Гадар, бо пастухі-левіты тады паслі авечак. Юзаф і Марыя увайшлі туды, яслі, сена, пялюшкі, хоць і троху акрываўленыя. Без сумнення, Бог аб усім паклапаціўся. Народжаны Иешуа быў спавіты ў гэтыя пялюшкі і пакладзены на сена у яслі. Левітам Бог не сказаў нічога канкрэтнага, а толькі даў падказкі: горад Давіда, яслі, пялюшкі.
Для их это был знак. Для их это означало только одно – ісці да вежы статку, Мигдал-Гадар. І яны там убачылі тое, што рабілі яны і іх папярэднікі векамі. Спавітая у крывяўленыя пялюшкі першародная, беззаганная, не агня, а маленькае дзіця, Іешуа, Месію. Марыя хоча, каб мы вельмі уважліва і пакорна выконвалі волю Бога ва ўсіх нашых штодзённых абавязках і ва ўсіх патрабаваннях Бога да нас. Пасля кожнай «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: «Захавай і памнож у нас веру у Твою годнасць сапраўднай Божай Маці». Слово Божие наш свет створила, Слово Божие с неба до нас сышло. Радость небесу темру провила, и любови час народиться пришел. Слово Божие полное ласки, у славе Господа сярод нас прибыло. Христос народился, Ён царь спрадвечный, праўды валадар, и мы славим Яго. Спявай аллилуйя, спявай аллилуйя, спявай аллилуйя, бо Ён збавіў цябе. Прыйдзі, пакланіся, прад ім схіліся, спявай аллилуйя Слову Божаму. Слово Божае Бога з'явіла, і убачыў люд твар Бога свайго. Ён агнец Божий взяў грахі свету, каб ты і я былі у ім адно. Спявай аллилуйя, спявай аллилуйя, спявай аллилуйя, бо Ён збавіў цябе. Прыйдзі, пакланіся, прад ім схіліся, спявай аллилуйя Слову Божаму. Ён агнец Божий взяў грахі свету, каб ты і я былі у ім адно. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Матерь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Матерь.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Заховай и помножь у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная ты між жанчинами, и благословленный плод лоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. заховай и Нож у нас веру у Твою годность соправдной Божией Мати. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому, як была спрадвеку теперь и заўсёды, и навеки вечные. Аминь. Нехай будзе прославленный найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. О мой Езу, бач нам грехи наши, захавай нас от огню пекельного, привяди все души на небо и допоможи особливо тым, кому найбольш потребна Твоя милосердность. О Мария, без граху першародного зачатая, все за нас, хто в Тебе поратунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов костела и доручених Тебе. Найсвятейшее сердце Иисуса, ди володарство Твое, праз беззаганное сердце Марии. Таємниця 4. Єзуса ахвяру у святині. Юзеф і Марія приносять Єзус
у храм, як предписано было законом. Сімеон бере його на руки і каже такі слови: «Цяпер адпускаєш слугу свайго, бо бачили вочы мае, не твоё, святло для асвятлення паганаў і хвалу народа твайго Ізраіля». Марыя просіць, каб кожны з нас меў адвагу аддаць і прысвяціць Богу усё, што ён мае, нават усё самае дарагое і каштоўнае для сябе. Самым каштоўным для многіх з'яўляюцца дзеці. Марыя хоча, каб мы бачылі, што нашыя дзеці – гэта ўласнасць Бога. Пасля кожнай «Вітай, Марыя» чытаецца просьба: захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да абразоў. Jesús, szepcze dosz Twoje imię. Jezus, ze śpiewem ptuszek pokliczuję. O Jezus, Ty світанок, Ty chleb życia. Я усім серцем люблю Тебе, люблю до конца. Иисус, небесы славить Твое имя. Иисус, и кожная спавленная душа. О, Иисус, аллилуйя, спеваем мы. Ты проскриж нам дав життя, життя назавжди. Иисус, небесы славить Твое имя. Иисус, и кожная збавленная душа. О, Иисус, аллилуйя, спеваем мы. Ты проскриж нам дав життя, життя назавжди. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Заховай и помножь у нас шанованне и любовь до Твоих образов. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Заховай и помножь у нас шанованне и любовь до Твоих образов. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Заховай и помножь у нас шанованне и любовь до Твоих образов. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж жанчинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных,
цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Захавай і памнож у нас шанаванне і любоў да тваіх абразоў. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае, і за тых грэшных, хто табою пагарджае, асабліва за ворагаў касцёла і даручаных табе. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Таямніца 5. Езуса знаходзіць у Іерусалімскай святыні. Езуса і доўга шукалі, а ён увесь гэты час быў у храме. А пасля, калі знайшоўся, то сказаў: «Чаго вы шукалі мяне? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць Айцу майму?» Але яны не зразумелі таго, што ён сказаў. У другім месцы мы чытаем: «Ён жа сказаў пра святыню свайго сэрца». Марыя хоча, каб Езус заўсёды пребываў у нашых сэрцах, у тым, што належыць Айцу. После кожнай «Вітай, Марыя» чытаецца: «Распалі ва ўсіх сэрцах прагу набажэнства і любоў да Цябе». Ён той, хто нас захоўвае, ён той, хто любіць нас, ён тата добры для ўсіх нас. Сярод вайны
боронить нас у потаємним знам'ям, тата мой, ти су світу цар. Аба, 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 ти су світу цар. Цар і тата для всіх нас. Кожний раз нас пробачаєш і в собі мене ховаєш, аба. О, мой тата, аба, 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 ти су світу цар. Цар і тата для всіх нас. Кожний раз нас пробачаєш і в собі мене ховаєш, аба. О, тата. Ху, шомер алейну, ху, охеватану, ху, аба, шел кулам. במלחמות שומר עלינו בנסתרות, גם שם איתנו אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, אבא, אבא מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא. אוי אותתה, אבא, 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 מלך העולם. מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא. אותתה. Йон той, хто нас заховує, Йон той, хто любить нас, Йон тата добрий для усіх нас. Серед війни боронить нас у потаємним знам'ям, тата мой, ти су світу цар. Аба, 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 ти су світу цар. Цар і тата для всіх нас. Кожний раз нас пробачаєш і в собі мене ховаєш, аба. О, тата. Для усіх нас, для усіх нас, аба. Отче наш, который есть в небе, святись имя Твое, приди, царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и я Тебе отпускаю виноватых наших, и я нас спокусу, але злом, Вітай, Марія, плода ласки под тобой, благословена Ты между женщинами, и благословена плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на божество і любов до Тебе. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословена Ти між женщинами, і благословена плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на божество і любов до Тебе. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословена Ти між женщинами, і благословена плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на божество і любов до Тебе. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословена Ти між женщинами, і благословена плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Распали во всіх серцях прагу на божество і любов до Тебе.
Вітаю, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали у всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Вітаю, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод лона Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали во всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Вітаю, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод лона Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали во всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Вітаю, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод лона Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали во всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Вітаю, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод лона Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали во всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Ей, Марія, повна ласки, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плод лона Твоего Ісус. Святая Марія, Мати Божия, молися за нас грешних, тепер і в хвилину смерті нашої. Амінь. Распали во всіх серцях прагу небоженства і любов до Тебе. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, і була спод веку, тепер і завсюди, і на веки вічні. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент. Правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса. О мой Єзу, пробач нам грахи наші, заховай нас ад огню пекельного, проведи всі душі на небо і допоможи особливо тим, кому найбольш потребна Твоя милосердність. О Марія, без граху першородного зачатая, молися за нас, хто у Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за ворогов костюла і доручених Тобі. Найсвятейшее серце Єзуса, прийди володарство Твое, праз беззаганное серце Марии. Беззаганная Маці Бога, Твой Сын хацеў, каб мы прынялі Цябе як маці, і каб Ты навучыла нас ісці следам за ім. Ён жадаў, каб Ты падтрымлівала нас сваёй матчынай апекаю. Беззаганнаму сэрцу аддаём усё нашае жыццё, нашу радасць і смутак. Няхай нашае жыццё стане гімнам праслаўлення Бога. Каралева ружанцы святога, наша Фатімская пані, дзякуем Табе за дапамогу, якую Ты нам аказала. Твоё фатімскае пасланне – гэта праява мацярынскай любові. Ты прагнеш усіх уратаваць, і кожнага хочаш правесці на неба. Хвала і праслаўленне Айцу і Сыну і Духу Святому за гэтую поўную велічы каралеву неба, за яе фатімскае пасланне і за выслухоўванне нашых просьбаў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Дай Твой мир нашим сердцам, о Иисус. Дай Твой мир нашим сердцам, о Иисус. Хай охине нас Твой супокой, і назавжди застанеться у нас. Хай панує
похваленый Иисус Христос. Дорогие шанавальнікі Маці Божай Буцлаўскай, якія сабраліся тут, у нацыянальным санктуарыі, каб разам у малітоўным чуванні прыняць удзел у сёлетнім буцлаўскім фэсце, які праходзіць пад дэвізам «Найсвяцейшае сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае». Сёння збіраюцца тут пілігрымы з розных куткоў Беларусі, таксама з-за мяжы і таксама госці, каб як індывідуальна, так і разам у супольнасці ўмацаваць апостальскі дух і аднавіць свае сэрцы ласкамі, якіх нам шчодра удзяляе Езус Уваскрослы, наш Пан і Збаўца. Сёння хочам скіраваць да Пана Бога малітву падзякі за нястомную апеку Маці Божай над касцёлам у нашай краіне, а таксама за шчодрасць атрыманых Божых ласкаў. Таму падчас буцлаўскай урачыстасці будзе здзейснены малітоўны акт прысвячэння ўсяго каталіцкага касцёла на Беларусі Найсвяцейшаму сэрцу Езуса з нагоды 125-годдзя прысвячэння яму усяго чалавецтва папам Львом XIII. У акце інтранізацыі, так называецца гэтае прысвячэнне, будзем прасіць аб еднасці ў нашых сем'ях і іх аднаўленні, каб яны былі асяродкамі новага жыцця і здольнымі перадаваць веру і хрысціянскую традыцыю продкаў новым пакаленням. Будзем прысвячаць сэрцу Езуса як нас саміх, так і нашыя малітоўныя згуртаванні, каб мы, фармуючыся ў іх, трываючы на малітве, спрычыніліся да ўмацавання і распаўсюджвання Божага валадарства ў тым асяроддзі, дзе мы жывем і працуем. Будзем прысвячаць Найсвяцейшаму сэрцу Езуса нашую моладзь, усіх нашых пілігрымаў, каб знаходзілі сэнс жыцця і ішлі за голасам Бога, каб сэрцы маладых людзей палалі любоўю да Збаўцы, каб энтузіязм і вера нас усіх заўсёды спрычынялася да аднаўлення касцёла. Мінулы пастырскі год быў прысвечаны тэме апостальства свецкіх, знак надзеі для касцёла ў Беларусі. Гэта значыць, што вы, якія прабываеце ў свецкім асяроддзі, трываеце на малітве і сваёй паставай і прыкладам пераказваеце евангельскі лад жыцця, з'яўляецеся надзеяй адновы хрысціянскага духа ў тым асяроддзі, дзе жывяце, працуеце, служыце. Сёлетні пастырскі год праходзіць пад дэвізам «Касцёльныя рухі ў евангелізацыі Беларусі». Гэта значыць, што не толькі выключна службовае і іерархічнае святарства паклікана да абвяшчэння добрай навіны свету, але таксама і вы, свецкія вернікі, якія належыце да розных малітоўных згуртаванняў, ствараеце ў касцёле асаблівы клімат хрысціянскага жыцця. Дзеліцеся ім у супольнасці іншых людзей, якіх сустракаеце на сваім шляху, да якіх не заўсёды можа дасягнуць пастырскі клопат святара. Разважаючы тэму апостальства, разам з вами я хочу паставіць два вельмі важных пытанні, якія па сваёй сутнасці пераплятаюцца між сабою. Першае, ці патрэбна евангелізацыя Беларусі сёння? І другое, калі патрэбна, якім чынам мы можам яе здзейсніць? Я хочу, каб сёння кожны з нас у сваім сэрцы паразважаў над гэтымі пытаннямі, ставячы іх у кантэкст свайго жыцця, у кантэкст свайго хрысціянскага паклікання і адказнасці за распаўсюджванне добрай весткі Хрыста. Дарагія, усім нам добра вядомы місійны наказ Езуса, які ён пераказаў апосталам, а праз іх і нам з вамі. «Ідзіце і навучайце ўсе народы,
святы апостол Павел у першым пасланні да карынцянаў асабліва падкрэсліць ролю гэтага наказу, пішучы наступныя словы: «Бяда мне, калі не буду абвяшчаць Евангелле». Гэта значыць, што ўсе мы пакліканы Христом для таго, каб несці добрую вестку аб збаўленні ўсім людзям, якіх сустракаем на сваім жыццёвым шляху. Другі Ватыканскі сабор навучае, што місія хрысціянаў укаранёная ў сакраменце хросту, і таму іх апостальства праяўляецца ва ўдзеле ў збаўчай місіі Касцёла. Акрамя гэтага, яны могуць быць па-рознаму пакліканыя да канкрэтнага супрацоўніцтва з апостальствам службовага святарства, якое можа ім служыць дапамогай у выкананні пэўных заданняў, што служаць духоўнай мэце. У гісторыі Касцёла кожная эпоха характарызавалася пэўнымі выклікамі часу і рэакцыяй Касцёла на гэтыя выклікі. Нягледзячы на памылкі, якія мы, як людзі, можам дапускаць, важна памятаць, што супольнасцю Касцёла кіруе, асвячае і вядзе Святы Дух. І гэтую супольнасць ствараем усе мы, духавенства і вы, светскія вернікі. Мы з'яўляемся хрыстовым арганізмам, які ажыўлены ласкаю Духа Святога жыве і дзейнічае. Выклікі нашага часу, як узгадываў неаднаразова арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, гэта не толькі секулярызм, маральны рэлятывізм, геданізм і іншыя сучасныя плыні, якія не толькі шкодзяць, але маюць у сабе разбуральны, дэструктыўны характар, які уносяць у хрысціянскае асяроддзе. Небяспекай для нас з'яўляюцца не толькі актыўныя плыні, але не менш шкоднай з'яўляецца наша пасіўнасць, абыякавасць, руціна. Гэта ўсё астуджвае нашу хрысціянскую руплівасць, гасіць духа пабожнасці, уплывае на тое, што мы забываем усё часцей і часцей аб духоўных справах, а свой погляд накіроўваем у бок часовых, прамінальных дабротаў. Усё вышэй сказанае сведчыць аб тым, што нам патрэбна духоўная аднова. Наше хрысціянскае грамадства патрабуе новай евангелізацыі. Нейкай, калі так можам сказаць, хрысціянскай перазагрузкі. І вялікую ролю ў ёй сёння займаеце вы, светскія вернікі. Светскія, як напісана ў апостальскай адгартацыі Христи Фиделес Лаиці, гэта паўнапраўныя члены Касцёла, ахопленыя яго таямніцаю і адораныя асаблівым пакліканнем, мэта якога пошукі валадарства Божага, займаючыся светскімі справамі і кіруючы імі паводле Божай задумы. Пад назваю «Светскія» чытаем у Канстытуцыі Люмен Генціум, маем на ўвазе ўсіх хрысціянскіх вернікаў, якія не належаць да святарства і манаства, юрыдычна зацверджанага ў касцёле, менавіта хрысціян-вернікаў, якія як уцелаўлёныя ў Хрыста, праз хрост устаноўленыя як люд Божы і своеасабліва ўчыненыя ўдзельнікамі святарскага, прарочага і валадарскага хрыстовага пасланніцтва. Са свайго боку выконваюць адпаведную усяму хрысціянскаму люду місію ў касцёле і ў свеце. І духавенства, і кансекраваныя асобы, і светскія вернікі, усе мы без выключэння пакліканы да святасці. Гэта значыць, Хрыстус кліча кожнага ў сваім касцёле да таго, каб мы жылі паводле духа, далучана да часовай рэчаіснасці і праз удзел у зямной дзейнасці. Апостол Павел яшчэ раз нагадвае: «І ўсё, што б вы не рабілі словам альбо чынам, усё рабіце ў імя Пана Езуса Хрыста, дзякуючы праз яго Богу і Айцу». Пакліканне да святасці светскія людзі павінны разумець і адчуваць не столькі як прымус і катэгарычны абавязак,
Колькі хіба як выразны знак бязмежнай любові Айца, які іх адрадзіў да свайго святога жыцця. У такім разуменні гэтае пакліканне з'яўляецца сапраўдным і неад'емным элементам новага жыцця, атрыманага разам з хростам, а значыць асноўным элементам іх годнасці. Адначасова пакліканне да святасці глыбока звязана з місіяй і адказнасцю, даручанай свецкім у касцёле і ў свеце. Бо сапраўды ўжо само адчуванне святасці, якое вынікае з удзелу ў жыцці святога касцёла, з'яўляецца першым і асноўным укладам у будаванне касцёльнай супольнасці як еднасці святых. Вялікае значэнне мае лучнасць жыцця свецкіх вернікаў, тых, што павінны імкнуцца да святасці ў нармальных умовах прафесійнага і грамадскага жыцця. Таму ў адказе на сваё пакліканне яны павінны ўспрымаць штодзённыя справы як аказію да таго, каб набліжацца да Бога, выконваць яго волю і служыць іншым людзям, ведучы іх да камуніі з Богам у Хрысце. Такім чынам, падагульняючы гэтую думку, змешчаную ў апостальскай адгартацыі, можна сцвердзіць, што свецкія вернікі таксама маюць абавязак і місію сведчыць пра Хрыста памерлага і ўваскрослага. І гэтае сведчанне з'яўляецца мераю святасці, да якой мы пакліканы ў Хрысце. Апрача ўсяго ўзгаданага, варта прыпомніць пра харызмы касцёла, якія з'яўляюцца Божымі знакамі часу і якія неабходна мудра чытаць і даваць на іх адказ. Наша эпоха пазначана не толькі рознага роду крызісамі, але таксама уяўляе сабой новы хрысціянскі адвент, бо яшчэ шмат людзей не ведае Хрыста. Як адзначаў святы Ян Павел II у энцыкліцы аб актуальнасці місій. У гэты кантэкст вельмі добра ўпісваюцца касцёльныя рухі, якія Дух Святы абуджае ў касцёле. Яны глыбока ўкараніліся ў прыродзе касцёла і яго місіі. Евангелізацыя з'яўляецца сэнсам існавання касцёла і касцёльных рухаў. Рухі з'яўляецца адказам, прадыктаваным Духам Святым на складаны евангелізацыйны выклік нашага часу. Бо бяда мне, калі не буду абвяшчаць Евангелле, як навучае святы апостол Павел. Касцёльныя рухі як бы асвяжаюць класічныя метады душпастарства і шукаюць новыя шляхі і спосабы абвяшчэння Хрыста ў сённяшні час. Яны выходзяць за межы парафіі, пранікаючы ў асабліва цяжка даступныя для камунікацыі, эканомікі і палітыкі асяроддзе, дзе абвяшчаюць Евангелле, сучаснай культуры праз сродкі масавай інфармацыі. Людзі ў сучасным свеце вельмі часта падобныя да язычнікаў, да якіх апосталы скіроўвалі Божае Слова. Нашая краіна не выключэнне. Беларусь патрабуе адновы хрысціянскага духу, таму нашае грамадства чакае новай евангелізацыі. Новай не значыць сучаснай, але скіраванай да такога чалавека, якім ён на самой справе з'яўляецца. Новая евангелізацыя не крытыкуе і не асуджае сучаснага чалавека, але праз пазітыўнае абвяшчэнне Божага Слова адкрывае годнасць чалавека, які з'яўляецца дзіцём Божым. Яна давярае будаванне Божага валадарства такім людзям, якімі яны ёсць. Яна ахоплівае не толькі тых, хто верыць у Бога і з'яўляецца вызнаўцам Хрыста праз пакліканне і сувязь з ім, але і такіх людзей, якія ў мітусні сучаснага свету страцілі сваю веру. Як піша арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч, галоўная мэта новай евангелізацыі – гэта адраджэнне веры і хрысціянскага сведчання. Сучаснаму свету, які страціў надзею і знаходзіцца ў фінансавым і маральным крызісе, сёння трэба абвяшчаць праўду аб Езусе Хрысце і яго Евангеллі, праўду пра значэнне гісторыі збаўлення, якая рэалізавалася ў Езусе Хрысце,
і праўду пра тое, што толькі ў Хрысце чалавек можа зразумець сябе і сваё прызначэнне. Каб свет ізноў пульсаваў духоўным жыццём, трэба не толькі хрысціць, але і навяртаць ахрышчаных. На сённяшні час у нашай краіне дзейнічае больш за 30 розных рухаў і касцёльных супольнасцяў. Гэта вялікі і не да канца выкарыстаны патэнцыял. Пастырскі год, прысвечаны рухам, павінен стаць новай нагодай як для вашага далейшага развіцця, так і ўдзелу ў такой патрэбнай справе евангелізацыі нашай краіны. Вельмі прыгожае сведчанне, якое я сёння хачу ўсім нам прывесці як прыклад, знаходзіцца ў дзеях апосталаў, менавіта гэта сведчанне Пятра, які у імя Езуса з Назарэту здзяйсняе цуд аздараўлення кульгавага чалавека. Гэта першае чытанне у нядзелю добрага пастыра. Там ёсць, між іншым, такія словы. Пётр, напоўніўшыся Духам Святым, сказаў: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму. Гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы укрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла, і няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б мы атрымаць збаўленне». У сённяшнім свеце нам з вамі таксама трэба мець нямала адвагі, каб так, як Пётр, прызнавацца да Хрыста. Можа, мы кожны дзень і не становімся сведкамі вялікіх цудаў, як калісьці апосталы. Нас сёння Езус кліча, каб мы абаранялі прынцыпы хрысціянскага жыцця. А перш чым гэта рабіць, трэба самому гэтымі прынцыпамі жыць. Сёння Езус нам кажа, каб мы з адвагаю, можа нават без словаў, але сваімі паводзінамі паказалі, што Евангелле – гэта лад і сэнс нашага жыцця, да якога мы пакліканы. У сучасным свеце мы таксама, як і Хрыстус, з'яўляемся гэтым краяўгольным каменем, які так часта адкідваецца. Бо ў свеце існуе шмат іншых прынцыпаў, якімі жывуць людзі, аднак гэты свет не можа прыняць навукі Хрыста ўваскрослага. Дарагія браты і сёстры, майце адвагу. Да гэтага нас заахвочвае Хрыстус уваскрослы і апостал Пётр, які рашуча прапаведуе Хрыста дзеля збаўлення праз веру. Як вядома, мы таксама, як апосталы, павінны быць мужнымі. А гэта Божы дар. У кнізе прарока Ісаі можам знайсці такія словы: «Вырасце галінка з пня Єсеєвага, на ёй спачне дух Пана, дух мудрасці і розуму, дух рады і мужнасці, дух ведаў і боязі Божай». У кнізе Выхаду мы чытаем: «Пан моя моц і крыніца мужнасці, яму дзякую за маё выратаванне». Такім чынам, Святое Пісанне выразна нам кажа аб тым, што мужнасць – гэта Божы дар, які нам у жыцці вельмі патрэбны, без якога мы ніколі не зможам адважна даваць сваё хрысціянскае сведчанне. Папа Францішак заахвочвае вас, каб вы не стамляліся ісці па шляхах, якія дух уваскрослага Пана адкрывае перад вамі, дарагія ўдзельнікі касцёльных рухаў. Няхай вас не спыняе ніякі страх перад новым, і няхай не запавольваюць вашыя крокі перад цяжкасцямі, якія з'яўляюцца непазбежнымі на шляху евангелізатара. Кожны евангелізатар раней ці пазней сустракаецца з досведам, з пэўнымі выпрабаваннямі. Але праз гэта ён сталее, праз гэта ён становіцца больш мужны.
Калі мы сустрэлі Хрыста ў нашым жыцці, мы не можам трымаць яго толькі для сябе. Вельмі важна дзяліцца гэтым досведам з іншымі людзьмі. Гэта прыярытэтны шлях евангелізацыі. Не забывайцеся, кожны раз, калі сустракаеце кагосьці, пачынаецца гісторыя, якая можа змяніць жыццё чалавека, а разам з імі вашае жыццё. І яшчэ папа Францішак дзеліцца з намі такой думкаю, звяртаючы ўвагу на тое, што звычайнае класічнае душпастырства ў наш час не толькі не выконвае функцыю евангелізацыі людзей па-за касцёлам, але і не вядзе да пераадолення секулярызацыі ў самім касцёле. Гэта азначае, што яно не заўсёды вядзе чалавека да асабістай сустрэчы з Хрыстом, без чаго евангелізацыя становіцца менш эфектыўнай ці наогул яе не адбываецца. Вось чаму ваш удзел, дарагія ўдзельнікі касцёльных рухаў, вельмі патрэбны. Усім нам трэба быць свядомымі нашай адказнасці за евангелізацыю нашай бацькаўшчыны. Таму, дарагія вернікі, пілігрымы, удзельніцы і ўдзельнікі касцёльных рухаў, будзьце супольнасцямі вялікай і непаўторнай прыгоды веры, пранікнёнага зроку і вялікага сэрца. Не бойцеся адкрывацца на дзеянне Духа Святога, каб быць знакам Яго дару і надзеі. Будзьце подыхам новай евангелізацыі сёння. Дзякую за ўвагу. Пахвалёны Езус Христос. Дзякуй вялікі за цудоўную канферэнцыю. Зараз будзе яшчэ адзін выступ, але перш чым запрашу прадстаўніка нашай рэдакцыі про Хрыста з канферэнцыі. Вельмі важная аб'ява. Знайшлася дзяўчынка 2,5 годзіка, і мы шукаем маму. Згубілася, і калі ласка, альбо у цэнтры парка ёсць нашы людзі, якія зараз гуляюць з гэтай дзяўчынкай, альбо падыдзіце і звярніцеся тут бліжэй да алтара, да мяне, і я вас отвяду. Шукаем маму. Дзяўчынка ў жоўценькіх штанішках, у розавенькай капелюшы такім і ў белай кофтачке. Калі ласка, шукаем маму, згубілася дзіця. Пахвалёны Езус Христос. Гэты даклад падрыхтавала Аліна Новікова, дырэктар выдавецтва, але, на жаль, яна захварэла, таму буду чытаць я. Як казаў айцец Андрэй, у гэтым годзе 125 гадоў прысвячэння касцёла і ўсяго чалавецтва на свяцейшаму сэрцу Езуса. Але таксама прайшло 350 гадоў аб'яўлення Езуса святой Марыі Алякок, Маргарыце Марыі Алякок. І 135 гадоў літаніі да Найсвяцейшага сэрца Езуса. А таксама 90 гадоў таму назад па просьбе святой Фаўстыны Кавальскай, апосталкі Божай міласэрнасці, быў намаляваны першы абраз «Езу давяраю табе». І ўсе гэтыя юбілеі звязаны паміж сабою адным праяўленнем да чалавецтва, Божай любові і Божай міласэрнасці. Я хочу трохі расказаць пра культ Найсвяцейшага сэрца Езуса. Можна сказаць, што гэты культ развіваўся з самага пачатку хрысціянства, а першымі шанавальнікамі сэрца Езуса былі Багародзіца і апосталы. Сярод жа шматлікіх святых, якія мелі асаблівы культ Найсвяцейшага сэрца Езуса, у першую чаргу можна назваць Антонія Падуанскага, Францішка Асійскага, Кацярыну Сіенскую, святую Мехтыльду і Гертруду, містычак бенедыктынак, якія ў 13 стагоддзі практыкавалі набажэнства да Найсвяцейшага сэрца Езуса. У 17 стагоддзі культ сэрца Езуса пашыралі вядомыя тэолагі святы Францішак Сальскі, святы Жан Эўдэс, а таксама айцы езуіты. Безумоўна, найбольшае развіццё
культу Божага сэрца распачалося пасля аб'яўлення пана Езуса святой Маргарыце Лякок. Падчас першага аб'яўлення 27 снежня 1673 года наш Збавитель сказаў ёй: «Маё сэрца палымнее такой вялікай любов'ю да людзей, што я не магу стрымаць у сабе полымя гэтай гарачай любові. Я павінен разліць яго праз тваё пасрэдніцтва і паказаць людзям, каб узбагаціць іх каштоўнымі скарбамі, якія адкрываю табе і ў якіх знаходзяцца асвячальныя і збаўленчыя ласкі, каб выцягнуць грэшнікаў з бед да непагібелі». У другім аб'яўленні пан Езус сказаў святой Маргарыце, што вельмі прагне, каб людзі любілі Бога, і таму разам з усімі скарбамі Божай любові паказвае ім сваё сэрца, напоўненае ласкамі, міласэрнасцю і збаўленнем. Падчас трэцяга аб'яўлення пана святая Маргарыта убачыла Хрыста, які ззяў у хвале са стыгматамі 5 ранаў, што свяціліся нібы сонца. Езус паказаў ёй сваё любячае і годнае пашаны сэрца. Адначасова пан Езус сказаў пра людскую няўдзячнасць, абыякавасць і знявагі. За гэтыя абразы і знявагі наш Збавитель жадае міласціўлення. Звяртаючыся да святой Маргарыты, Езус сказаў: «Прынамсі ты стараешся з усіх сіл сваіх уміласцівіць за іх няўдзячнасць». Ён растлумачыў, як можна перапрасіць і уміласцівіць яго найсвяцейшае сэрца. Перадусім годна прымай святую камунію, так часта, як толькі зможаш. Асабліва прымай мяне ў кожную першую пятніцу месяца. Езус таксама падкрэсліў важнасць начнога чування, адарацыі на свяцейшага сакраменту святая гадзіна, хоць на працягу гадзіны у кожны першы чацвер месяца з 23 до 24 гадзіны, для разважання і ушанавання цярпення ў Хрыста ў садзе алеўным. Езус сказаў таксама, што святая камунія ў першую пятніцу месяца павінна ахвяроўвацца як кампенсацыя і ўміласціўленне Божаму сэрцу за ўсе грахі і абразы, якімі людзі яго зневажаюць. А ўзамен Езус паабяцаў, што спашле шчодрыя ласкі на ўсіх, хто на працягу 9 месяцаў будзе ўшаноўваць яго найсвяцейшае сэрца або паспрыяе пашырэнню гэтага набажэнства. Па просьбе французскіх біскупаў папа Пій IX дазволіў адзначаць святага Божага найсвяцейшага сэрца Езуса ва ўсім касцёле ў 1856 годзе. Вялікім шанавальнікам набажэнства да найсвяцейшага сэрца Езуса быў папа Леў XIII. Менавіта ён зацвердзіў тэкст святой імшы на першыя пятніцы месяца. І ў 1899 годзе папа прысвяціў сэрцу Езуса увесь касцёл і ўвесь род чалавечы. Была адноўлена таксама практыка інтранізацыі найсвяцейшага сэрца ў сем'ях і рэлігійных супольнасцях. Папа Пій XI таксама вельмі паспрыяў пашырэнню культа найсвяцейшага сэрца. У 1928 годзе он абвясціў энцыкліку «Міласэрны адкупіцель», прысвечаную паўсюднаму абавязку перапрашэння найсвяцейшага сэрца Езуса. Папа заахвочваў вернікаў, каб практыкавалі набажэнства святой гадзіны і прымалі камунію міласціўлення за грахі людзей. Найбольш грунтоўны дакумент, які датычыць культу Божага сэрца, пакінуў нам у спадчыну папа Пій XII. У сваёй энцыкліцы ў 1955 годзе ён называе сэрца Езуса знакам збаўлення для сучаснага свету. Пры такой колькасці зла, піша папа, ад якога сёння больш, чым калі-небудзь пакутуе столькі людзей, сем'яў, народаў і ўвесь свет, дзе, шаноўныя браты, мы знойдзем лекі? Ці знойдзецца лепшая форма пабожнасці, чым культ найсвяцейшага сэрца Езуса, больш адпаведная каталіцкай веры, больш адпаведная сучасным духоўным патрэбам касцёла і чалавецтва.
Якое рэлігійнае дзеянне было б больш цудоўным, больш здаровым, чым усё гэтае набажэнства, якое скіраванае на любоў да Бога. Калі мы занядбаем гэты закон любові, то ці зможам мы калі-небудзь дасягнуць сапраўднага міру? Мы звяртаемся, працягвае далей папа Пій XII, да ўсіх нашых сыноў і дачок, да ўсіх, хто сур'ёзна клапоціцца пра ўласнае збаўленне і пра збаўленне ўсяго грамадства. Вось перад вачыма яшчэ адзін знак, знак Божага провіду, найсвяцейшае сэрца Езуса, якое зяе незвычайным зяннем сярод полымя. У ім надзея ўсіх, у яго можна прасіць і атрымаць збаўленне. Духоўныя каштоўнасці культу сэрца Езуса падкрэсліваў таксама папа Ян Павел II. Ён пісаў: «Тэалогія Божага сэрца з'яўляецца адначасова праграмай жыцця. Пры Езусавым сэрцы сэрца чалавека вучыцца пазнаваць, які сапраўдны і які адзіны сэнс яго жыцця, і якая яго місія. Пры сэрцы Езуса сэрца чалавека набывае здольнасць любіць». У каталіцкім касцёле існуюць розныя формы набажэнства да найсвяцейшага сэрца Езуса, зацверджаныя апостальскай сталіцай. Усе, хто хоча далучыцца да шанавальнікаў найсвяцейшага сэрца Езуса, могуць удзельнічаць у набажэнстве першых пятніцаў, у адарацыі падчас святой гадзіны у першы чацвер месяца з 23 до 24, у чэрвеньскіх набажэнствах, калі падчас адарацыі спяваецца ці чытаецца літанне да найсвяцейшага сэрца Езуса. У нашым касцёле вядома таксама яшчэ адна важная традыцыя – інтранізацыя найсвяцейшага сэрца Езуса, да якой заахвочвалі папы Леў XIII, Пій XI, Пій XII, а таксама Ян Павел II і Бенедыкт XVI. Інтранізацыя азначае ўзвядзенне на трон. Гэта асаблівае прысвячэнне Божаму сэрцу сябе асабіста, сваёй сям'і, парафіі ці іншай супольнасці. Акт інтранізацыі – гэта акт веры, гэта выбар Езуса як асобы, любоў якой аб'явілася ў таямніцы ўцелаўлення, адкуплення і касцёла. Інтранізацыя ў жыцці тых, хто яе здзейсніў, азначае, што Езус валадарыць у цэнтры іх жыцця. Яны жадаюць, каб Езус быў самым галоўным у жыцці кожнага чалавека, каб яго ведалі, любілі, прызнавалі і запрашалі ў асабістае, сямейнае, грамадскае і дзяржаўнае жыццё. Выбар Езуса ў таямніцы любові яго сэрца павінен стаць для нас сілай, крыніцай надзеі, даверу, жыццём паводле Евангелія, а таксама цалкавітай пераменай жыцця, праз адрачэнне ад грахоў і навяртання. Падчас інтранізацыі ў сям'і сям'я ўрачыста змяшчае абраз сэрца Езуса або абразы найсвяцейшага сэрца Езуса і бездаганнага сэрца Марыі на цэнтральным месцы ў сваім памяшканні. Папа Пій XII заахвочыў, каб культ да найсвяцейшага сэрца Езуса прынёс хрысціянскім сем'ям і ўсім людзям вялікую духоўную карысць. Няхай вернікі стараюцца далучыцца да гэтага культу набажэнства да бездаганнага сэрца Марыі. У справе адкуплення па волі Божай найсвяцейшая Панна Марыя была найбольш цесна звязаная з Хрыстом. З любові да Хрыста і яго мукі, а таксама з любові і пакутаў маці, цесна з'яднаных узнікла нашае збаўленне. Паколькі хрысціяне праз Марыю атрымалі Божае жыццё ад Хрыста, то пасля праслаўлення належнага сэрцу Езуса яны павінны таксама з пабожнасцю, любоўю, падзякаю і міласціўленнем ушаноўваць наймілейшае сэрца Марыі. Вялікім шанавальнікам найсвяцейшага сэрца Езуса быў слуга Божий біскуп Зыгмунд Лазінскі. Ён сам складаў і папулярызаваў хвалебныя малітвы акты. Напрыклад, акт «Сэрца Езуса», «Мая зорка», «Мая любоў», «Маё жыццё». Ён быў перакананы, што касцёл – гэта заўсёды верны тлумачальнік прагненняў сэрца Езуса.
Таму папскія энцыклікі, прысвечаныя Найсвяцейшаму сэрцу Пана Езуса, ён прымаў з энтузіязмам і рэалізоўваў у жыцці і дзейнасці на карысць уласнага духоўнага развіцця, а таксама развіцця культу Найсвяцейшага сэрца Езуса сярод людзей і арганізацый, дзе ён быў. У 1021 годзе, пасля прыняцця рашэння папы 9 у 65-ю гадавіну, слуга Божий напісаў акт дасканалага прысвячэння і аддання сябе ў распараджэнне Богу. Ён выказаў сваё рашэнне зносіць цярпенні і прыносіць ахвяры як кампенсацыю за ўласныя грахі і за грахі сваіх бліжніх, каб такім чынам суцяшаць засмучанае Найсвяцейшае сэрца. Ён пісаў: «Глянь на мяне, няшчаснага, сваім боскім сэрцам, і май ласку прыняць ахвяру, якую складаю, маючы на мэце толькі тваю хвалу, ушанаванне маці тваёй Найсвяцейшай і ўсіх небажыхароў дзеля большай карысці твайго касцёла на зямлі. О Езу, Пане, дазволь мне цалкам табе належыць, дазволь мне, Пане, быць пагарджаным і пакутваць дзеля цябе». І у нас цяпер, дзякуючы ініцыятыве Мінска-Магілёўскай мітраполіі, ёсць выдатны шанец стаць сапраўднымі шанавальнікамі двух збавенных сэрцаў, Найсвяцейшага сэрца Езуса і беззаганнага сэрца Марыі, якія напоўнены любоўю і міласэрнасцю да нас. І гэты акт прысвячэння Найсвяцейшаму сэрцу Езуса не з'яўляецца канчатковай вырашэннем. Гэта выклік для нас далей развівацца, праслаўляць Божае сэрца і уміласцівляць яго. Дзякуй вялікі. Пахвалёны Езус Христос. Какие? Вот это? Тебе наверх? Что? Фанфары. Какие? Єрусалим, святий город,
Душа спяває Пану неба і тешиться буде славной величия Мы не попадаем никуда. Нет, мы попадаем, кроме этого места. У нас нету с тобой здесь стоек. То есть мы сюда, здесь Раз. Добрый наш Пан.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Буцлав, веселіще і кляскай у долоні, свято серця свого отзначай. Мои дорогие, нашего и нашего сердца при Божьем сердце. Потому что сегодня той день, когда мы наново ахвяруем себе, отдамо себе у неволю сердца Иисуса Христа Найсвятейшего. И сёлета у паўсюдным касцёле мы адзначаем 125-ю гадавіну прысвячэння ўсяго чалавецтва Найсвятейшаму сэрцу Езуса, якое здзейсніў папа Леў XIII. З гэтай нагоды у нашым касцёле адбывалася малітоўная падрыхтоўка да сённяшняга дня, бо менавіта сёння адбудзецца прысвячэнне ўсяго каталіцкага касцёла на Беларусі Найсвятейшаму сэрцу Езуса. Напаперададні ўрачыстасці Найсвятейшае сэрца Езуса мы таксама маліліся навенну на Найсвятейшае сэрца у інтэнцыі прысвячэння парафіі нашай архідыяцэзы, нашай метраполіі. Сёння мы прадстаўляем таямніцу любові Бога да нас, аб'яўленную свету у Найсвятейшым сэрцы Езуса. З Божага сэрца, гэтай крыніцы жыцця і святасці мы бесперапынна чэрпем сілу для будавання цывілізацыі любові, праўды у нас саміх і ў свеце. Асноўным асяродкам, дзе павінна развівацца цывілізацыя любові, з'яўляецца сям'я. Вельмі важна, каб як мага больш сем'яў выбралі сваім валадаром Хрыста і прысвяцілі сябе Яго Найсвятейшаму сэрцу. Заклікаем усіх, каб прысвяцілі сябе і свае сем'і Найсвятейшаму сэрцу Езуса, каб распаўсюджвалі Яго культ, каб прывівалі наступным пакаленням прагненне сустрэчы з Езусам, каб маладыя людзі маглі адказаць Богу на Яго заклік да святасці і маглі знайсці сваю асаблівую місію ў касцёле і ў свеце, рэалізуючы сваё пакліканне, дадзенае кожнаму з нас падчас хросту. Бо, як адзначаў папа Пій XII, Божая любоў – бесцэнны дар сэрца Езуса і Яго Духа, удзелены людзям, каб яны ў сваю чаргу станавіліся сведкамі любові Бога. Бог, Айцец, ласкава пажадаў падараваць нам у сэрцы свайго Сына невычэрпныя скарбы любові, міласэрнасці і ласкавасці. Адкажам жа на гэты дар шчырым жаданнем прысвяціць сябе сэрцу збаўцы. Мае дарагія кажуць, што шчасце само не прыходзіць, трэба яму выйсці на сустрач, так і збаўленне. Таму кожны з нас, тут сёння прысутных, гэта той, хто выйшаў на сустрач, выйшаў у пілігрымку свайго жыцця, сваей веры, каб тут, у Буцлаве, у нашым нацыянальным санктуарыі сустрэцца праз Марыю з Езусам Христом і між сабой. І таму шчыра хачу прывітаць нашага госця і папрасіць яго эксцэленцыю арцыбіскопа Антая Йозіча, каб узначаліў гэтую святую імшу, каб ад папы Францішка прамовіў да нас словы, бо часта з ім сустракаецца, размаўляе па тэлефоне, каб узмацніў нас. А мы абяцаем эксцэленцыі, што будзем маліцца і молімся ўжо тут сёння пры Маці Божай Буцлаўскай аб сіле і моцы для вас і дыпламатычнай мудрасці на новым заданні, якое вам злеціў папа Францішак. Вітаем шчыра яго эксцэленцыю арцыбіскупа Анты.
Свята нашага сэрца не было б настолькі велічным, каб не пілігрымы з усіх куткоў нашай радзімы, з усіх дыяцэзый. Таму шчыра вітаем пілігрымаў з Брэста, гэта значыць з пінскай дыяцэзы разам з іх біскупамі, біскупам Антоніем і Казімірам. Вітаем пілігрымаў з Гродна, з Гродзеншчыны разам з біскупамі Александрам і біскупам Владзімірам. А біскупа Владзіміра вітаем першы раз у Буцлаве як біскупа. Вітаем пілігрымку з Віцебшчыны разам з сваім пастарам, біскупам Олегам, якія ў гэтым годзе адзначаюць сваё 25-годдзе існавання дыяцэзы. Вітаем архімандрыта Сергея Гайка разам з пілігрымамі грэка-каталіцкай царквы на Беларусі, апостальскага адміністратара на Беларусі для грэка-католікаў. Гаворачы пра сэрца, мы думаем пра Мінск. Бо гэта таму вітаем усіх пілігрымаў з Мінска разам з арцыбіскупам Тадэушам Кандрусевічам, біскупам Юріем, біскупам Александром. Ну і са мной вашым слугой. Усіх святароў, асаблівым чынам, якія крочылі з вамі праз гэтыя дні пілігрымным шляхам, святароў, сясцёр законных, клерыкаў, усіх вас, мои дарагія, што прыбылі сёння на гэтую урачыстасць. І просім яго эксцэленцыю, так, для себе тоже кляски. Вы молодцы, да. И просим вашу эксцелленцию об узначальнении святой имши, ахвяровать ее за наш народ, за то, как мы и далее могли жить под сонячным, але мирным небом. У гэтым годзе мы таксама адзначаем, так як і кожны год, Дзень незалежнасці, але у гэтым годзе асабліва, бо гэта 80 лет ад вызвалення. І важна, каб мы таксама былі свабоднымі і вызваленымі ад граху. А ў гэтым нам, напэўна, дапаможа і падскажа, як учыніць Найсвяцейшая Панна Марыя тут, у Буцлаўскай святыні, якая заўсёды нас накіроўвае на свайго Сына Езуса Христа, нашага збаўцу. Просім. Перапросим Бога за наши грехи, каб ми годно могли скласти Найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Христе, змилуйся над
Помолимся. Божа, добрий Ойче, Ти узвеличив найсвятейшую Панну Марию у Буславской святыни, и праз ее заступництво спасилаешь нам неизлеченные ласки. Учини, как под ее матчинской обороной наш народ мужно заховал веру, умацовался у надей и завсёды жив у любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Сафонії. Радуйся, дочка Сіона, тріумфуй, Ізраїль. Весяліся і радуйся ад усяго серця, дочка Єрусалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраіля, пасярод цябе, ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны, Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны у любові сваёй. Будзе цешыцца табою у весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слова Божие. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, любоў не крывадушная, майце ненавість до зла, гарніцеся до добра, любіце адзін аднаго братняю любоўю, апярэджвайце адзін аднаго у ветлівасці, у руплівасці не слабніце,
Духом полымнейте, служите Пану, тешьтеся надеей, во утиску будьте терпливые, у молитве трывалые, у патрэбах святых бярыце удел, дбайте про гостинность. Благословляйте тых, кто пераследуе вас, благословляйте, а не проклинайте. Радуйтесь с тыми, кто радуется, плачьте с тыми, кто плача. Будьте одномыслные поміж собою, не мудруйте празмерно, але наследуйте покорных. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Сабраўшыся Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлоне яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. І ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благаславёная тымі жанчынамі і благаславёны плод у лоне твайго. І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоне маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй панам». У тыя дні сказала Марыя: «Велічае душа моя пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу, маім збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае учыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне на тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівыя сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, добром голодных насыціў, а багатых з нічым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і патомству яго навекі. І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой». Гэта слова Пана. Шановні арцибіскуп і митрополит этой архидиецезии Юзеф Станевский, старшиня конференции католических біскупів Білорусі.
Поважания экселленции, арцибискупы и бискупы, дорогие святари, монахи и монахини, представники інших релігійних конфесій Білорусі, представники державної і громадської влади, дорогі пілігрими з усіх кутків Білорусі, особливим чином вітаю тих, хто кілька днів йшов до цього санктуарія Матці Божої у Буцлаві. Дорогі брати і сестри у Христі, я вельми радий, що можу сьогодні узначалити літургічну целебрацію у Національному Марійному санктуарі у Буцлаві і разом з вами молиться і дякувати нашій Небесній Матці, Матці Буцлавській, за всі ласки, які кожен з нас отримав у нашому житті. Чудотворний образ Буцлавський, який ми щогод ушановуємо у цьому санктуарі, з'являється святиною, яка на протягу століттів оховує не тільки жихарів цієї Мінсько-Могилівської архідієцези, але кожного вірника і громадянина Білорусі, хто до її звертається. Я так само, як пілігрим, кожен рік приїжджав у білоруські санктуари, і це вже четвертий раз з того часу, який святий Отець Папа Францишек призначив мене нунцієм у цій країні. Тепер, коли моя костельна місія тут закінчується у ближайші кілька місяців, я користуюся цією чудовною можливістю, щоб звернутися до вас з посланням вдячності і духовним заповітом, який хотів би дати вам перед тим, як покинути Білорусь після вельми інтенсивного періоду життя і служення Костьолу тут, який ми ділили разом у радостях і смутках. Признаюся вам, що з першого моменту моєго приїзду у Білорусь образ Матці Божої Буцлавської завсюди супроводжав усю мою діяльність і кожен день, проведений у цій країні. Дякуючи Матці Божої Буцлавської, я познав мужную віру білоруського народу, який умів заховати і протягує берегчи віру, передадену вашими дідами і прадідами. За цю віру, заснованою на глибоким духовним переконанні і євангельським коштовностях, я виказую свою вдячність кожному з вас, присутніх тут, а так само тим, хто не змог прийти і залишився вдома. Я передусім вдячний пілігримам, які кілька днів йшли до цього санктуарія, не звертаючи уваги ні на людські тяжкості, ні на умови подвор'я. З допомогою свого подорожжя ви долучилися до старожитної традиції пілігримуючого костьола, який йде за Єсусом. Як перші апостоли шукали дом Єсуса, ви вже відаєте,
де ён живе. І сьогодні ви прийшли до його. І солета ви собралися вокруг этой святыни, бо ведаете, что, пришедши до Матери Божией, вы знойдете и Ее Сына. Тому заохвачиваю вас, дети, молодь и старейших, протягивать, приходить до это святое место. И тут вы завсёды знайдете однову для души, спокой у сердце, едность с Богом и людьми, духовное поєднання. Тут ви знайдете ті коштовності, які ніколи не зникають. Коштовності, які сприяють розвиттю і прогресу тіла, душі, сім'ї і громадства. А крім того, я так само дякую вам за чудовне свідчення, яке ви дали іншим під час пілігримки. Шлях до Бога – це завжди шлях до чоловіка. Шлях до Бога – це завжди шлях до чоловіка. Подобно тому, як Марія навідала свою своячку Альжбету і пробула з нею 3 місяці, щоб допомогти їй, кожен християнин запрошений розпізнати потреби ближнього, брата, який знаходиться у потребі. Ми не народилися, щоб жити у цьому світі одні, і не живемо тільки для себе. Ми завжди народжаємося, щоб створити і жити у сім'ї. Марія не тільки прийшла допомогти Альжбеті, але принесла їй Ісуса, Бога, якого ми так само шукаємо у нашому житті. Зустрічаючи Альжбету, Марія радується і промовляє пісню хвали Бога за великі справи, які учинив у їй усемогутній. Панна Марія у своєму житті цілком відкрита на життя, на огульне добро і на добро інших. Завжди глядить на небесне, а не на земне. Слово гімна Марії, яке ми почули у Євангелії, правдиве во всі часи і во всіх поколіннях, тому що Бог усемогутний і ім'я Його святое навіки. Чоловік, створений на образ Божий, зробив величезний прогрес у економіці, науці, культурі, але завжди покликаний чинити добро іншим, як Марія зробила для Альжбети. Лічбова сув'язь тепер дозволяє нам чути і бачити в образі не тільки нашого громадства, але і світу. Вияви, які ми бачимо на екранах, часто розповідають нам про темний бок громадства і світу, множество скандалів, злочинність, коррупцию, несправедливость, гвалт, подели и войны. Мы не можем отмовлять, что негативные речи сегодня
продаются лепш, потому что занадто мало говорить про добро. Тому человек запрошений супротстоять спокусе зла, греху. И он запрошений нести в свет больше светла, радости, справедливости и правды. Урочистость Матери Божией в Буцлаве дает нам макчимость наблизиться до Иисуса и отчуть радость, что мы не самотные, нават, коли отчуваем себе покинутыми усими, коли не бачим вістя за свого материального становища, коли мы больше не маем силы супротстоять разными перешкодам, хворобам. Jezus завсёды побач з нами. Він з'являється посередником, який перш за все шукає і бачить добро у нас і шанує усе. Перший, хто йде за шляхом сина, справою і прикладом наказаним Альжбєті, покаженим Альжбєті, з'являється сама Дева Марія. Її добриня і любов до Альжбєти роблять її прикладом для нас. У одродженні від тих часов сучасні сроки комунікації дають нам великі можливості. Вони тримають нас на сув'язі. Вони дають нам некую далекую близкость, але особистая присутность завсёды больше важная за виртуальную. Тому я дякую вам за вашу присутність тут, у гэтым Марійнім санктуарі. Необхідно сприяти коштовностям, які ведуть до супрадного процесу, прогресу чоловічства, як дома, де є місце для усіх. Доми, які ми будуємо, можуть бути великими і пригожими, тому що у нас є добра праця і добрий прибуток. Але коли відносини у нашому шлюбі, сім'ї, поміж родними і у громадстві порушаються, наші доми становляться бездушними будинками, громадством без радості, землею без неба. У таких домов нема будучини. Мать Божия Буцлавская запрашиває усіх нас проявляти у нашому житті жести добрини, високородності, уваги і солідарності, бо вони визволяють нас від індивідуалізму і егоїзму і захвачують істи за Христом. Для нас, вірників, Марія з'являється узором терпливої молитви, твердої віри, надії насуперек усякої надії і альтруистичной любови. Буцлавская святыня со своим чудотворным образом каждый год нахтняет нас знайти духовные силы, как переносит житевые тяжкости и все больше наближаться до Иисуса Христа, Бога и человека, Збавці свету и всех людей. У минулые дни Республика Беларусь вспоминала 80 годів
вызволения от нацизма у ходы другой сусветной войны, якая принесла шмат разбурения и человечих ахвяр. У этой святой мши я молюся за усіх ахвяр, особливо невинних, які отдали своє життя за свободу і розквіт наступних білоруських поколінь. Нарешті, дорогі брати і сестри, перш чим покинути эту країну, я так само хотів би покинути вам мой заповіт, який оповідає тому, що Святий Отець Папа Францишек часто промовляє до нас. Це духовний заповіт, який допоможе вам заставатися єдними у тяжкі часи. Дорогі брати і сестри, дорогі білоруси, ваша історія научила вас завсёды быть мирными и верными своему покликанию. Будьте и надалей будовниками миру у сучасном свете, завсёды несучи за собой радость и братерскую едность. Обороняйте свою христианскую веру разных традиций, передаденных вам вашими дідами і прадідами, завсёды шукаючи натхнення і порятунку для вас і ваших сім'їв. Завсёды виходьте насустрач братам і сестрам у потребі, як навчила нас Марія своїм візитом до Альжбети. Бережите христианские и семейные коштовности, заснованные на Слове Христа, якое является одним подмурком нашего основания. Заставайтесь верными свидками Матери Божией, нашей Мать Буцлавской Мадонны, куда вы штогод пилигримуете, проходячи шмат километров. Заставайтесь побач со своими біскупами і святарами, які посланні обращать вам слово Пана. И они так само будут молиться за вас и щедро допомагать вам про сакраменты Костела. Дорогие братья-бискупы, дорогие святари, монахи, монахини, семинаристы, катехеты, завсёды заставайтесь одинными и верными своему покликанию, чулыми до потребов братов и сестер, дорученных вашей опеці. Виявляйте свою конкретную любовь до інших и давайте свідчення, что Иисус является збавцем світу. Дякую всім присутнім, хто удільничав в этой евхаристичной целебрації. І молюся до Матері Божої Буцлавської, каб завсёды сопроводжала вас на вашим костельним і синодальним шляху і вела усіх до Єсуса, нашої єдиної мети. Я дякую владам, які координували цю костельну зустрічу для добра наших вірників, які виявляють свою глибоку віру у Матір Божію Буцлавську і цій Марійній санктуарі. Нарешті ми так само молимося за мир у світі, особливо у регіонах воєнних конфліктів, каб незабавно були знайдені конкретні рішення для тривалого миру, заснованого на чоловічій годності і міжнародному праві.
однольким для всіх. Наповнення радостю і удячністю за духовну зустрічу з Матцю Божою Буцлавською у цьому санктуарі, нехай кожен з нас несе додому надію і довіру, з якими Небесна Мать, представлена на цьому образі, буде супроводжати нас на нашому історичному шляху, щоб з'єднати нас назавжди за її Сином Ісусом Христом на небесах. Амінь. Дякую. Віру в одиного Бога, Отца Всемогутнього, Створителя неба і землі, і всього бачного і небачного, і в одиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, з Отця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, нествореного, одиносудного Отцу, праз якого усе сталося. І Он для нас, людей, і для нашого збавлення, зійшов з неба, і утіловився от Духа Святого з Дєви Марії і стався чоловіком. Укрижований так само за нас при Понтськім Пілаті, был замучений, похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде в хвале судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, віру в один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у будущем світі. Амінь. Про заступництво Найсвятейшей Панны Марии Буцлавской вознесем до нашего Отца у небе покорные просьбы. Молімся за усіх охрещених, каб яны дійсно супрацоўнічалі з Богом у справі збавлення світу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за касцёл на Беларусі, каб ён нястомна ахоўваў рэлігійныя і маральныя каштоўнасці народу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых біскупаў і святароў, каб яны, на ўзор Марыі, прысвяцілі ўсё сваё жыццё збаўленню людскіх душаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўрад нашай краіны, каб Найсвятейшая Панна Марыя Буцлаўская кіравала яго да ўмілавання справядлівасці, свабоды і міру. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, каб яны умелі прысвяціць сваіх дзяцей Богу, калі Ён пакліча іх да сваёй службы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб Марыя вучыла нас, як дапамагаць бліжнім атрымаць збаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы
і учениками про заступництва беззагарної Марії уміли своїм життям удільничати у Твоїм спрадвічним плані збавлення. Праз Христа Пана нашого. Пане Езу, касцёльныя рухі і супольнасці Беларусі прыносяць да Твайго алтара дары, якія мы праз рукі Тваёй маці прагнем ахвяраваць Табе. Ты святар навекі на ўзор Мельхізедека. Прадстаўнікі апостальскага руху Маргарытка Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі прыносяць Маргарытку, малітоўны дар для біскупа Уладзіміра Гуляя, кад'ютара Гродненскай дыяцэзіі. Пане, умацуй у веры і служэнні біскупаў, святароў і дыяканаў Беларусі. Хай цешыцца пустыня і бездарожжа, хай радуецца стэп і хай цвіце, як лілея. Прадстаўніцы апостальскага руху маці ў малітве прыносяць жывыя кветкі, сімвал любові да сваіх дзяцей, якіх яны давяраюць Табе, Пане. Просім, захавай дзяцей і моладзь нашай краіны у паслухмянасці Тваім запаведзям і шчырай любові да бліжніх. Абудзі шматлікія пакліканні да святарскага і манаскага служэння. Адлічыце сабе ад дня, у які прынясеце сноп для ўздымання, 7 поўных тыдняў, і тады складзіце новую хвалебную ахвяру Пану. Прадстаўнікі апостальскага руху Легіён Марыі прыносяць каравай, сабраны са шматлікіх зярняткаў у адно цэлае. Пане, не дазволь, каб спрэчкі і нязгода падзялілі супольнасць касцёла, Твайго містычнага цела, але моцаю сакраменту Эўхарыстыі умацуй яго у адзінстве і любові. Прысуды Пана праўдзівыя, і саладзейшыя за мёд, і сок сотавы. Прадстаўнікі душпастырства пшаляроў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі прыносяць сотавы мёд, знак павагі і малітоўнай памяці пра ксяндза прылата Уладзіслава Завальнюка, які сёлета адзначае златы юбілей святарскага пасвячэння. Пане, няхай Тваё слова, якое ён абвяшчае, будзе заўсёды дзейсным і перамяняе чалавечае сэрца. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, і я уваскрашу яго у апошні дзень. Абаронцы ненароджаных дзяцей, прадстаўнікі дабрачыннага фонду «Адкрытыя сэрцы», якія сёлета адзначае сваё 15-годдзе, прыносяць хлеб і віно, якія стануць Тваім целам і крывёю, Пане. Спажыванне хлеба падтрымлівае жыццё чалавека, а віно – гэта сімвал запавету з Табою. Учыні, каб праз удзел у Тваім целе і крыві мы збераглі сваё духоўнае жыццё беззаганным на жыццё вечнае. Сёння верным
Молите се, брати и сестри, как маю и вашу вяру, приняв Бога и Цецу Всемогутним. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие и он Тебе приносит, как про заступництво Найсвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы каждого человека. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим У хору сердцем. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справедліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, означаючи урочистость Найсвятейшей Марии заўсёды Деве. Яна, праз деяние Духа Святого, зачала Твоего одинородного Сына и, заховываючи хвалу девотства, дала свету спрадвечное святло Иисуса Христа, нашего Пана. Праз Яго Твою велич прославляют хоры анёлов, якія заўсёды радуюцца перед Твоим обличчям. Просим, каби наши голоси долучилися до их разом з ними ускликаючи. Сапраўды Божа, Ты святы, криница усялякай святости. Тому просим Тебе, а святых эти дары рассою Духа Твоего, каб они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе на муки, узяв хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином, по вечері, узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з його все, бо это есть келих крови моєї, нового і вічного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Это чините на мою пам'ять». Это великая темница веры.
uspomínaючи смерть з мертвých повстання Твоего Сина, ахвяруємо Тобі, Пане, хліб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тобі, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одному. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удоскональ его у любови, разом с папом нашим Фратишком, біскупом нашим Юзефом, присутним серед нас арцибіскупом Анте, присутними біскупами і усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Раз Христом, за Христом і у Христі. Тобі, Божа Ойча усемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усі віки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Panie, zbaw nas всякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши. Да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захования до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, як и живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде со всеми вами. Передайте ближнему знак супокою. Bye.
Вос баранок Божий, вос той, хто бере на себе грахи світу, благословлення покликання на вечеру яхоную. Скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя. Рыхтуемся да прыняцця святой камуніі. Скаўты робяць праходы, каб святары маглі прынесці цела Хрыста. Святар, каб мог ясна бачыць, што вы гатовыя прыняць найсвяцейшую камунію, зложыце, калі ласка, рукі на грудзі ў выглядзе крыжа. Боже мой, царевна,
Молимся. Милосердний Боже, отдаючи пошану Найсвятейшей Пани Марии, нашей Матери и Владыцы, мы приняли Найсвятейший сакрамент. Покорно Тебе просим, учини, как мы могли стать удельниками вечной гостини у небе. Праз Христа Пана нашего. Panie Jezu Chryste, utojny u Najświętejszym sakramencie altara, przyjmij akt przyświadczenia Najświętejszemu sercu Twojemu katolickiego Kościoła na Białorusi. Panie Jezu Chryste, my, biskupy, prezbitery, diakony, konsekrowane osoby i все верники католицкого Kościoła na Białorusi wyznajemy. Ty nasz Bóg, Ty nasz Zbawca, Ty nasz Władar. Dziękuję Tobie za wszystkie dobroty, jakimi Ty одарив nasz naród, особливо za to, że poklикał nas do świętej katolickiej wiery i opiekował się nami nawet u samые ciężkie momenty historii. Сегодня перед Марией, Твоей Мати, нашей клопотливой опекункой и королевой Беларуси, перед нашими святыми опекунами, мы целиком отдаемся и присвящаем себе Твоему Божьему сердцу, как назавсёды быть Твоим народом. У той же час мы урочисто обещаем заставаться верными святой католицкой веры, боронить Твой святый Костел и формовать наше особистое, семейное и громадское житье поводле Твоего Евангелия. О Найсвятейшее сердце Иисуса, покорно просим Тебе, прими наше присвящение Тебе, отули нас Своей любовью и веди нас праз сучастность и будущую, каб Твоя пошана и прославление вечно гучали з нашей земли. О Найсвятейшее сердце Иисуса, вось мы стоим сегодня перед Тобою, утоенным у Найсвятейшем сакраменте, просячи Твоей, Боже, милосердности для нас и литости для всего нашего народа. С глубокою скрухою и жалем мы перепрошаем Тебе, наш Пан и Збавца, за все грехи и провины. Обещаем заховывать моцную веру, виконувати Божие заповеди, особливо заповедь любови. Обещаем доверять Тебе и прославлять Тебе. З гэтым намером жадаем сёння урачыста прысвяціць наш касцёл, кожнага з нас, тут присутных, Твоему Найсвятейшему сердцу и выбрать Тебе своим Владаром и Паном.
Погляди, наш Пан і Збаўца, на нас, тут сабраных, сваім міласэрным вокам. У гэты момант кожны з нас прагне з радасцю аддаць сваё сэрца Табе ва ўласнасць і прысвяціць сябе Твайму Божаму сэрцу. З гэтага моманту мы, Твая ўласнасць, і Табе належаць хочам. Абяцаем Табе, наймілейшы наш Збаўца, захоўваць Твае святыя запавядзі ў асабістым і грамадскім жыцці. Прагнем, каб усё нашае жыццё і дзейнасць былі напоўненыя духам Тваёй любові. Найсвяцейшае сэрца Езуса, валадар над намі і благаслаўляй нашых біскупаў, нашых прэзбітараў і д'яканаў, клерыкаў, каб яны умацавалі нашыя душы Божым словам і Тваёю ласкаю у святых сакраментах. Благаславі ўсе законныя і малітоўныя супольнасці. Благаслаўляй і валадар у нашых сем'ях, каб яны ставаліся сапраўднаю калыскаю жыцця і любові для новых пакаленняў. Будзь валадаром для нашых дзяцей і моладзі, каб яны раслі і развіваліся ў Тваёй праўдзе і любові. Благаславі тых, якія кіруюць нашай краінай. Пачуй голас бедных і церпячых. Падтрымай пакорлівых і прыгнечаных. Аздараўляй хворых і грэшнікаў. Суцеш смуткуючых і зняволеных. Беражы нас ад знішчальнай стыхіі, голаду, вайны і рознага роду эпідэмій. Будь святлом для канаючых. Прымі памерлых у сваё валадарства. Будь з намі, о найсвяцейшае сэрца Езуса, калі мы будзем перажываць радасць, а таксама і тады, калі напаткаюць нас цярпенні, адорвай нас сваім благаслаўленнем і ўсімі ласкамі, неабходнымі для святасці нашых душаў. Найсвяцейшае сэрца Езуса, лекар душ нашых, Сыне найсвяцейшай Панны Марыі, праз беззаганнае сэрца Тваёй Маці, найсвяцейшай Панны Марыі Буцлаўскай, прымі прысвячэнне Твайго касцёла на Беларусі з гэтага моманту цалкам і назаўсёды Табе адданым. О наймілейшае, о літасцівае, о міласэрнае сэрца нашага Пана і Збаўцы, найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Амен. Śpiew na procesiu. Serca zagrynie
Молимся. Боже, Ты в найсвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы завсёды отчували у себе плен Твоего откупления, які живеш и владариш с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Дорогие браты и сестры, пилигримы, еще недавно мы распочинали год подяки Найсвятейшей Панне Марии за ее коронацию папскими коронами. Але так само розпочинали год підрихтовки до акту ахвярования, до інтронізації Найсвятейшего серця Пана Єзуса у нашем народе, у наших семьях, нашего костела. И вот это уже здійснилося. Сегодня мы наново повторили то, что выказали сердцем и верой наши предки, наши батьки. Сегодня мы наново ахвяровали свое життя Найсвятейшему сердцу Иисуса. Еще недавно благословили вас у ваших катедрах и парафиальных святынях у дорогу, у пилигримку сюди до Буцлава. А уже теперь настає час, коли мы кажем, как вы счастливо верталися до своих домов. Але верталися до своих домов узмоцненные тут для криницы нашей радости, тут у Буцлавской святыни. Тут и словом, и так само Найсвятейшим сакраментом, это значит Христом,
Як каже Папа Францішек, той, хто приймає Єсуса Христа до свого серця у комуні, хто приймає Його про Слово Божие, становиться молодим, наново молодим молодостю Єсуса Христа. Христа, який живе і хоче, щоб ти жив. Мої дорогі, тому дякуємо Пану Богу за дар нашої єдності. Дякуємо Найсвятейшей Панні Марії Буцлавській за те, що ще раз притулила нас до свого матчинного серця. І, живучи у повсюдності Костьола, звертаюся до вас, може, з запитанням, бо завсёды в гэты момент наступают словы подяки. Теперь мы переживаем синод об синодальности, а инакш кажучи, синодальность – это супольное крочення. І звертаюся вас з запитанням, праздник удался? А може хтось откаже не то, что причину, а почему он удался, зведаете? Бо кожен з нас, тут присутних, і не тільки тих, кого ми зустріли по дорозі, зробив усе, що мог, що його Дух Святий натхнив, каб сапраўды гэта свята, велична і побожно адбылося. Чи ж не так? Усе зробили, каб було добре і побожно? А ще мацнее можем? Тому наша пилигримка не заканчивается. Мы только распочинаем. Узмоцненные Єсус Христос у нашому серці. Єсус Христос, як каже Папа Францішек, сьогодні потребує бути на наших долонях. Це значить у наших учинках. І тому нехай наповняється наш світ. Ми на початку вітали пілігримів, я извиняюсь, бо є пілігрими з-за межі Білорусі. Міжнародна у нас сьогодні і пілігримка, і свята, і фест, не тільки у Білорусі, але так згодно з ЮНЕСКО з 2018 року, гэты фест у Буцлаве належить до міжнародної спадщини. Тому дякуємо усім пілігримам з-за межі Білорусі, усім братам і сестрам, які разом з нами молилися. Ваша Екселенція, найдостойніший ksiądz арцибіскуп Анте, апостольські нунції на Білорусі, ви вже сьогодні сказали про то, что есть новое назначение, мы ведаем об этом, молимся о вашем новом призначении, как там, на новом месте, так само вы несли слово Евангелия, так, как сегодня у указании вы дали и той заповед, той наказ, тую підтримку. Дякуємо вам за кожне слово, за кожне діяння, як дипломата, але особливо як віруючого чоловіка, за вашу тихость, за вашу покорливість, але так само настойливість. Дякуємо для наших екселенцій, для архімандрита, святарів, сестер законних, клериків, особливим чином для вас, пілігрими. Хоч сказав, що не буду дякувати, але кожен з нас, кожен з вас має сьогодні право на подяку, на окляски. Тому дякуємо цими оклясками для молоді Мінської, з катедральної парафії, не тільки, бо вони тут довгі дні рихтовали, шиковали, і день, і у ніч допомагали для ксяндза Кусташа, ксяндза Дмитрия, для супольності парафіальної. Ведаем, что эта супольность парафиальная уже не такая великая, але великая сердцем. Тому дякуем для парафии Буцлавской, за ее пробощем и его командой. За гостинность, за прием. Я не бачу того пробоща.
наступны год, 2025 год, з'яўляецца юбілейным годам. Таму, мои дарагія, гэтая святыня як санктуарыум, але яшчэ гэтая святыня дэкрэтам прызначаецца юбілейнай святыняй. І ў сувязі з абвяшчэннем у каталіцкім касцёле юбілейнага святога 2025 года, згодна з рэкамендацыяй папы Францішка, прадстаўленай у буле «Spes non confundit», «Надзея не расчаруе» ад 9 мая 2024 года, прызначаю нацыянальны санктуарый Маці Божай у Буцлаве юбілейнай святыняй юбілею святога 2025 года. Урачыстае адкрыццё дзвярэй юбілейнай святыні адбудзецца 31 снежня перад святой імшой сустрэчы новага 2025 года ад нараджэння Панна. Закрыццё дзвярэй юбілейнай святыні адбудзецца на заканчэнне года ласкі ад Пана 1 студзеня 2026 года. Ва ўзгаданы перыяд з 31 снежня 2024 года па 1 студзеня 2026 года кожны вернік, які наведае гэтую юбілейную святыню, можа атрымаць поўны адпуст пад звычайнымі умовамі на перажыванне часу ласкі ад Пана. Ад усяго сэрца благаслаўляю. Такім чынам, мои дарагія, наша пілігрымка тут да Буцлаўскай святыні, да Маці Божай, толькі распачынаецца, бо кожны. І таму ўжо 28 ліпеня гэтага года мы запрашаем усіх людзей старшага ўзросту, бо згодна з пастанаўленнем папы Францішка нядзеля пасля ўспаміну святых Іахіма і Ганны з'яўляюцца днём пажылых людзей. Таму, хто сябе адчувае на пенсіі, запрашаем у нядзелю 28 ліпеня, каб тут разам маліцца. І, так як вы пачулі, запрашаем на сустрэчу новага года да Буцлава. І тады будзем адкрываць гэтую святыню, дзверы святыні юбілейнай. 31 снежня імша падзякі і потым імша сустрэчы. І потым будуць яшчэ новыя прызначэнні ці назначэнні, так як заўсёды у маі рухі і колы, потым у чэрвені дзень дзіцяці, і іншыя, так, каб мы сапраўды маглі яшчэ раз сумесна адчуць, прачувстваваць тое, што адбывалася тутай на працягу гэтых стагоддзяў. І, мае дарагія, сённяшні дзень 125-я гадавіна ад інтранізацыі. Нашы сэрцы напоўненыя радасцю. Наше сэрцы напоўненыя прысутнасцю. І хацелася б, або інакш кажучы, яны аж вырываюцца з падзякі і радасці. І як мы кажам і спяваем у песні «Весяліся і кляскаю далоні, свята сэрца свайго праслаўляй». Нашым сэрцам можна падзяліцца з іншым, нашай дабрынёй, сэрцам на далоні. Але цяпер за хвіліну у неба узнімуцца 125 шароў, напоўненых нашай малітвай, каб не толькі тут, у Буцлаве, але і свет заўважыў, а можа нават і з космоса, што тут у Буцлаве адбываецца. Свята нашых сэрцаў, няхай яны ўзносяцца ўвыш, если ветер іх пагоніць в добрым направленні. А мы ў усіх нашых інтэнцыях і за кожнага, хто нам дапамог, гледзячы на тое, што адбываецца ў гэтым небе, якое мы бачым, аддаемся Маці Божай у яе апеку. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Богородица.
не погорджай молением нашим. Всякий злой Najświętейшее сердце Иисуса, змилуйся над нами. Непокаянное сердце Марии, Мать Божия, Буцлавская королева Беларуси, гэтым благословением, якое уделим мы, иерархи Костела, разом з арцыбіскопам Анте, нунцієм апостольським, будуть так само посвячені, поблагословленні деваціоналі, які ви набили як пам'ятку об сьогоднішній урочистості. Нехай добрий Бог вас благословить і, як ми кажемо, до нових зустріч тут, у Буцлаві, у Браславі, у Лагішині, у Тракелях, у кожному закутку нашої айчини. Ідіть і несіть супокой і згоду, дзяліцеся добром, каб гэты свет быў яшчэ больш добрым, людскім і Божым. И при конце еще хочу еще раз сказать свою благодарность всем вам, особенно Богу за эту хорошую погоду, время, которое мы провели вместе. Мы говорили 10 дней тому назад, будет дождь, и никто не будет приезжать, ходить в Буцлав. А здесь в этом году вас больше, чем в прошлом году. Как архиепископ и митрополит сказал, я встречаю папу, и всегда, когда я прихожу, я говорю о вашей вере, здесь, вере нашего народа в Беларуси. А он всегда знает, а я знаю, мне уже докладывали, там живая вера, поэтому я буду продолжать говорить. И когда меня здесь не будет, вы останетесь в моем сердце. Конечно, мы как солдаты их отправляют, меняют, но я заверю вас, что вы останетесь в моем сердце и в моих молитвах. Поэтому на конце той службы я хочу это благословение сказать вместе с епископами для вас, ваших близких, родственников и всех, которые вам близки. Пан с вами. Нехай имя Пана будет благословлено. Да помога наша у имени Пана. Нехай благословит вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в упокой Христа. Воля
хтосьці жадаў штосьці асвяціць, запрашаем бліжэй да алтара. Калі камусьці не атрымалася прыняць камунію, але вельмі жадалі, то гэта можна будзе ўчыніць у касцёле. Запрашаем у касцёл тых, хто не змог дайсці да камуніі, ці можа святары не дайшлі, то можна падысці зараз у касцёл і гэтую камунію вам удзеліць. А тых, хто жадаў бы асвяціць рэчы, яшчэ раз нагадваюць, запрашаю бліжэй да алтара і праз хвіліну адбудуцца благаслаўленне. У ім'я Айца і Сина і Духа Святого. Пане Єсу Христе, благослови гэтыя рэлігійныя рэчы і ўсіх, хто імі будзе карыстацца праз Христа, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому,